Вітаю спадарства на Белсаце Аб'ектыў. З вами Юлія Лабанова. Распачынаем агляд галоўных навінаў дня. Беларусь узмацняе вайсковую оборону. Яким коштом? Я думаю, Россия поставила условие, что вы должны купить именно Су-30, потому что в интересах группировки Беларуси и России Су-30 могут выполнять задачи ударные, ударов по земле. Назиральники супраць чиновников. Самая главная проверка – это лишение данного наблюдателя аккредитации. Он совершил злостные нарушения закона. Правда про куропаты, память и новые выклики. Не дать знищить, не дать опоганить куропаты. Процесс гэты отбывается. У Беларусь прыйшла першая пара вайсковых знішчальнікаў Су-30, набытых у Рассіі. Як зазначыў дзяржсакратар Савету бяспекі Станіслаў Зась, самалёты набывалі сваімі сіламі, бо расійскі бок прапаноўваў фінансавую дапамогу на іх у абмен на вайсковую базу ў нашай краіне. Сёння пытанні бяспекі ды аховы межаў былі галоўнымі на парадку дня кіраўніка Беларусі. Вольга Старасціна. Над мірную беларускую зямлю цяпер лятаюць шматмэтавыя знішчальнікі. Дзве першыя сталёвыя птушкі напярэдадні прыляцелі з Расіі, каб загняздзіцца на баранавіцкай авіябазе. Паводле Міністэрства абароны у будучыні будуць пастаўлены яшчэ 10 самалётаў Су-30СМ. Кошт аднаго такога летака – $50 мільёнаў. Але гэта не шчодры падарунак ад галоўнага хаўрусніка, а выдатак беларускага боку. Когда все увидели сумму контракта, почесали потылицу, потому что это практически международные цены. Ну, может быть, миллионов на $5 дешевле. Зніжка $5 мільёнаў пры кантракце $600 мільёнаў за 12 летакоў сапраўды малаадчувальная. Оборонная инвестиция всегда оправдана. Больше есть куда? Дороги, садики, школы. Все к чему-то готовятся, а сами не знают к чему. Больницы, поликлиники, детские сады, школы. Вот что нам надо. Может быть, оно и надо, но всякий, как говорится, пожарный случай, нежелательно, конечно. Міністэрства абароны сцвярджае, што гэта неабходная пакупка. Цяперашні парк беларускай баявой авіяцыі цалкам знасіўся. А адзін Су-30 здольны замяніць адразу дзясятак машын, бо ён і перахватчык, і бамбардзіроўшчык, і ракетаносец, і выведнік. Інакш кажучы, можа абараняць нас, а можа і здзяйсняць удары па тэрыторыі іншых дзяржаваў. Для абароны Беларусі дастаткова было купіць таннейшы МиГ-35. Я думаю, Россия поставила условие, что вы должны купить именно Су-30, потому что в интересах группировки Беларуси и России Су-30 могут выполнять задачи ударные, ударов по земле. И бомбовые, и ракетные удары, и наносить. Калі інтарэс Расіі, то чаму старэйшы брат не дапамагае? Абураўся сёння Александр Лукашенко падчас нарады з кіраўнікамі Рады бяспекі і Дзяржаўнага памежнага камітэту. Мы сегодня работаем на Российскую Федерацию. Это тоже денег стоит. И не только денег, все деньгами не измеришь. И мы все равно нахлебники. Афіцыйны Менск шматкроць прасіў Расію дапамагчы ў абнаўленні авіапарку. Але расійскі бок замест дармовых самалётаў або набыцця іх за ільготны кошт прапанаваў размясціць на тэрыторыі Беларусі сваю авіябазу. Што было б падвойным ударам па суверэнітэце краіны і асабістай уладзе Лукашэнкі. Ён вельмі засцерагаецца таго, што Расія тут атабарыцца са сваімі войскамі і потым у нейкай сітуацыі можа пачаць вырашаць тут свае задачы прыблізна па ўкраінскім сцэнарыі. Сотні мільёнаў долараў за знішчальнікі – гэта не апошні выдатак Беларусі, бо набытыя Су-30 – гэта голыя летакі, для якіх яшчэ давядзецца прыдбаць надзвычай дарагое ўзбраенне. Але чаго не зробіш дзеля рэалізацыі жадання кіраваць парадам. Вольга Старасціна, Белсат. Афіцыйны Менск будзе ініцыяваць змены ў дамове аб супольнай абароне мяжы Беларусі і Расіі. Пра гэткія захады напярэдадні будучага аднаўлення дакументу гэтаксама паведаміў Станіслаў Зась на нарадзе з Александром Лукашэнкам. Кіраўнік краіны звярнуў увагу і на пытанне перамяшчэння праз беларуска-расійскую мяжу грамадзянаў трэціх краінаў.
Калі замежнік заехаў праз мяжу пад Берасцем, то яго могуць пад Смаленскам не прапусціць нават з расійскай візай. Яго вяртаюць назад. Давай, заязджай праз латвійска-расейскую мяжу ці праз украінска-расейскую. Што гэта такое? Быццам усё добра, але гэта пытанне. У студзені 2017 года Александр Лукашенко падпісаў указ аб дазволе бязвізавага ўезду ў Беларусь тэрмінам да 5 дзён для жыхароў 80 краінаў свету. Ужо праз месяц Расія ўвяла памежны кантроль па ўсёй мяжы з Беларуссю. Конкурсы і касцюмаваныя персанажы на выбарчых участках дэманструюць Цэнтр выбаркам і дзяржаўныя медыі. Незалежныя назіральнікі ў гэты час фіксуюць шматлікія парушэнні датэрміновага галасавання і асвятлення выбараў у медыях. Пра што кажа прамежкавы маніторынг Беларускай асацыяцыі журналістаў і як на яго рэагуюць чыноўнікі, распавядзе Зміцер Міцкевіч. Ідзе трэці дзень датэрміновага галасавання, а публічная прастора поўніцца скандаламі. Паказнікі ўдзелу ў датэрміновым галасаванні б'юць усе рэкорды. Незалежных назіральнікаў выкідваюць з выбарчых участкаў, а бюлетэні, наадварот, масава ўкідваюць. І галоўны на парадку дня сам працэс, а не палітычныя партыі ды праграмы. Паводле Цэнтра выбаркаму, за першыя 2 дні датэрміновага галасавання бюлетэні ў скрыні кінулі больш за 11% выбарцаў. Толькі сам працэс галасавання выклікае шмат пытанняў. Напярэдадні з'явілася відэа ад назіральнікаў з Берасця, на якім маладая жанчына спрабуе ўкінуць пачак бюлетэняў у скрыню для галасавання. Але старшыня ЦВК не на баку тых, хто гэтае парушэнне зафіксаваў. Самая главная проверка – это лишение данного наблюдателя аккредитации. Он совершил злостные нарушения закона и гражданского, и избирательного. Во-первых, никого нельзя снимать, ни девушек, ни юношей без их согласия. Снимать на избирательном участке можно только с согласия председателя участковой комиссии. Он не сделал ничего этого. Нельзя вертеться около ящика для голосования. И тем более нельзя требовать что-либо у граждан. Он что, участковый оперуполномоченный? Паводле назіральнікаў кампаніі «Права выбару» асноўнае парушэнне – неадпаведнасць колькасці тых, хто прагаласаваў у пратаколе камісіі і звестак назіральнікаў, якія ўвесь час застаюцца на участку. Назіральнікі «Друга за свабоду» фіксуюць непасрэдна на тэрыторыі 107-й выбарчай акругі такія інцыдэнты. Лічбы камісіі адлюстроўваюцца ў пратаколах па выніках кожнага дня. І гэта ёсць падстава для ўзбуджэння крымінальнай справы, бо это фальсіфікацыя афіцыйнага дакумента. Ёсць артыкул 192 крымінальнага кодекса, які гаворыць пра парушэнне на выбарах. Ёсць артыкул 427, гэта службовы падлог. У той жа момант, паводле маніторынгавай групы Беларускай асацыяцыі журналістаў, дзяржаўныя медыі рабілі ўсё магчымае, каб звяртаць мінімум увагі на выбары. Абсалютна было б добра, каб інфармацыя пра тое, калі і які кандыдат па якой акругі, у які час выступіць на тым ці іншым тэлеканале, ці на той ці іншай, ці па тым ці іншым радыё. Зразумела, што немажліва гэта зафіксаваць у праграме перадач, але тое мажліва зрабіць на сайце. І гэтая інфармацыя не была выкладзена. Аднак апошнія 2 дні можна назіраць актывізацыю дзяржаўных медыяў у асвятленні выбарчага працэсу. Сэнс у тым, каб змабілізаваць выбаршчыкаў, каб яны прыйшлі на выбарчыя ўчасткі. То бок важна стварыць такую такую масавасць удзелу людзей у выбарах. Але гэта інфармацыя звычайна тэхнічнага характару, кажа эксперт. Пра фальсіфікацыі ды парушэння заканадаўства дзяржаўнае тэлебачанне не распавядзе. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву» з іншымі тэмамі. Пра 6 гадоў завершылася следства ў справе авіякатастрофы Боінга 737 у аэрапорце ў Казані. Віною сталі памылковыя дзеянні загінулых камандзіра Ростэма Саліхава і другога пілота Віктара Гуцулы. Дакументы Саліхава на кіраванне самалётам былі падробкаю, цвердзіць следчы камітэт Расіі. Пра гэтую ды іншыя навіны замежжа Юлія Цяльпук.
Без дадатковых навыкаў пілатавання Саліхава дапусцілі да палётаў у 2009 годзе, калі тагачасны намеснік гендырэктара авіакампаніі «Татарстан» Валер Партноў накіраваў у Росавіяцыю фальсіфікаваныя дакументы Саліхава. Кіраўнік татарскага прадстаўніцтва Росавіяцыі Шаўкат Умараў не праверыў сапраўднасць дакументаў. Следства выцунула ім абвінавачанне ў халатнасці. Боинг 737 авіакампаніі «Татарстан» разбіўся падчас пасадкі ў аэрапорце Казань у 2014 годзе. Загінулі 44 пасажыры і 6 чальцоў экіпажу. У Кангрэсе США ідуць першыя за апошнія 20 гадоў адкрытыя слуханні аб імпічменце прэзідэнта. У залі поўна журналістаў і палітыкаў. Дэмакраты абвінавачваюць Дональда Трампа ў тым, што, выкарыстоўваючы ваенную дапамогу Украіне і сустрэчу ў Белым доме, той хацеў дамагчыся ад уладаў Украіны расследавання супраць сваіх палітычных канкурэнтаў. Рэспубліканцы адказваюць на гэта. Мы сёння будзем сведкамі тэатралізаванага спектаклю, пастаўленага дэмакратамі. Працэдуру імпічменту Трампа Палата прадстаўнікоў ЗША распачала 24 верасня. Нэнсі Пеласі з ніжняй палаты Кангрэсу лічыць, што сваімі дзеяннямі дзейны прэзідэнт падрывае нацыянальную бяспеку і дзейнасць выведкі краіны. Украіна атрымлівае кампенсацыю ад Расіі за шкоду ад улівання бруднай нафты ў трубаправод «Дружба». Транснафта ўжо пералічыла Кіеву больш за 4 мільёны еўра. І гэта не канчатковая сума. Найбольш ад забруджання нафтаправоду хлораарганічнымі рэчывамі сёлета ў красавіку пацярпела Беларусь. Страты ацаніла ў 400 мільёнаў долараў. Расія кампенсавала толькі частку праз замену нафты ў трубе на якасную і падвышэнне Беларусю тарыфу на транзіт расійскай сыравіны. Убийства 2 и более лиц, совершенные из хулиганских побуждений. Двое загинули и 3 пораненыя. У Амурскім каледжы будаўніцтва і ЖКГ у Благавешчанску 19-гадовы студэнт Даніл Засорын учыніў стральбу па аднагрупніках, а пасля здзейсніў самагубства. РИА Новости са спасылкой на МУС России адзначае, што прычынаю трагедыі мог стацца канфлікт паміж равеснікамі. Страляў маладзён са стрэльбы ІЖ-81, якую пранес у навучальную установу пад курткаю. Горад на вадзе затоплены. Узровень вады ў Венецыянскай лагуне ўзняўся амаль на 2 метры ў выніку праліўных дажджоў. Колькасць ападкаў пабіла 50-гадовы рэкорд. 2 чалавекі загінулі на востраве Пелестрына. Некаторыя турыстычныя славутасці закрытыя для наведнікаў, як, напрыклад, плошча Сан-Марка. Колькасць турыстаў у Венецыі, аднак, пакуль не змяншаецца. Паводле АТОП усе замежнікі паінфармаваныя аб сітуацыі і магчымай небяспецы. Больш за 400 мільёнаў людзей ува ўсім свеце хворыя на цукровы дыябет. Пры гэтым кожны другі з найбольш распаўсюджаным дыябетам другога тыпу не ведае аб сваёй хваробе. Міжнародны дзень барацьбы з небяспечнай хваробай адзначаюць сёння. У нашай краіне станам на студзень на ўліку ў дыспансерах лічыцца больш за 335 з паловаю тысячаў чалавек. Бальшыня з іх мае дыябет другога тыпу. Першы тып дыябету ў асноўным выяўляюць у дзяцінстве, таму часам яго называюць юнацкім ці ювенільным. Дыябет другога тыпу з'яўляецца ў дарослых. Паўплываць можа дыета, лад жыцця і спадчынная схільнасць. Каб засцерагчыся ад хваробы, дактары раяць зменшыць спажыванне кандытарскіх вырабаў і салодкіх напояў, а белы хлеб і макароны замяніць вырабамі з мукі грубага памолу. Змяншаюць рызыку захварэць таксама 2,5 гадзіны бегу ці іншых фізічных нагрузак у дзень. Дакументальныя матэрыялы і мастацкія творы. У сталічным палацы мастацтва адкрылася выстава «Праўда пра курапаты». Імпрэза, якую зладзіла грамадзянская ініцыятыва экспертаў абароны курапатаў пры падтрыманні творчай суполкі «Пагоня», распавядае не толькі пра рэпрэсіі сталінскага часу, але і пра сучасныя выклікі мемарыялу. Падрабязней Галіна Бакунчык. Праўду пра курапаты расказваюць мастацкія палотны і дакументы розных гадоў. Агулам больш за 100 экспанатаў. Мэта не толькі захаваць памяць пра мінулае, але і зберагчы курапаты сёння. Упершыню гэтую выставу паказалі ў Менску ў лістападаўскія дзядоўскія дні 3 гады таму. За гэты час яна паспела аб'ехаць шэраг гарадоў Беларусі і нават Украіны. За 3 гады змянілася экспазіцыя, але мэта застаецца ранейшая. Галоўная мэта всей выставы і мастацкай і публіцыстычнай часткі – это не даць знішчыць, не даць апаганіць курапаты. Працэс гэты адбываецца.
На сёлетняй выставе, якую ў Менску экспануюць трэці раз, пераважаюць мастацкія работы, што дэманструецца ўпершыню. Частка з іх з'явілася ў выніку пленэру, які мастакі правялі каля Курапатаў на месцы сцяжыны, якую называюць дарогай смерці. Выказали протест этим, что зрабілі, провели там пленэр и показали, что это поле повинно належать до Курапат. Абарона Курапатаў сёння сярод галоўных тэмаў, якую абмяркоўвалі арганізатары і ўдзельнікі імпрэзы. Хочуць пабудаваць нацыянальны выставачны цэнтр. Каб ясна чаму, каб засланіць гэтыя Курапаты, значит, і дарогу смерці затушаваць эту, да? Я дзіўлюся гэтаму ўсягу. І гэта не адзіная пагроза для Курапатаў. Днямі стала вядома, што праз тэрыторыю ахоўнай зоны збіраюцца пракласці падземныя камунікацыі. Апроч таго, больш за год трывае вахта каля сумнавядомай рэстарацыі «Паедзем-паядзім» побач з Курапатамі. Адкрытая выстава ўнёсак у справу захавання ўрочышча, заяўляюць абаронцы Курапатаў. Канешне, вось такія мерапрыемствы, такія выставы у самым цэнтры Менску з удзелам велічыняў беларускай інтэлігенцыі яны аказваюць ціск на тых, хто гатовы не проста забыць, а разбурыць Курапаты, разбурыць нацыянальны некропаль. Таму велізарная падзяка арганізатарам гэтай выставы. Выстава «Праўда пра Курапаты» ў Менскім палацы мастацтва працягнецца да 22 лістапада. Галіна Бакунчык, Белсат. Укладанні беларусаў у замежнай валюце выраслі. Павелічэнне амаль на 2% ад пачатку года канстатуе Нацыянальны банк. Гэтак цяпер валютныя дэпазіты складаюць 6 мільярдаў і 200 мільёнаў долараў. Калі гэтую суму падзяліць на колькасць дарослага насельніцтва краіны, то атрымаецца ў сярэднім 775 долараў на асобу. Ці шмат такіх беларусаў? Мы паспрабавалі адшукаць іх сярод выпадковых мінакоў на вуліцах Берасця. У меня нема уклада в банку на 100 долларов. Ниже среднего. Нет. Я пенсионерка, у меня довольно небольшая пенсия, поэтому для меня валютные вклады не по карману. Собираем, все, никому не доверяем, но можем вложиться, можем и под матрас спрятать. Что мало ли что опасно, сейчас куда-то влаживаться. Да, есть. А растут яны поравнание? Ну, понемножечку растут. У людей машин много? Много. Квартиры покупают? Покупают. Лично вы как ощущаете на себе? Да, ощущаем. Но, конечно, хотелось бы, чтобы больше росли. Вклады я не знаю как, а может где-то дома в банках, то я думаю, что да. Нет, вы что, забудьте. Высокая ацэнка спачатку кнігі, а пасля і фільму. Стужка Алексея Палуяна, знятая паводле раману аднаго з найпапулярнейшых сучасных беларускіх пісьменнікаў Віктара Марціновіча, атрымала цэлы шэраг узнагародаў на еўрапейскіх кінафестывалях і нарэшце з'явілася ў айчынным пракаце. На прэм'еры фільму «Возера радасці» пабывала і наша карэспандэнтка Александра Дорская. Дарога, якая мяняе свет 9гадовай Ясі. Пасля смерці маці бацька аддае сваю дачку ў інтэрнат. Паўгадзінны фільм «Возера радасці» зняты паводле раману Віктара Марціновіча, дакладней паводле адной сцэны. Але найперш рэжысёр Сергей Палуян хацеў распавесці ўласную сямейную гісторыю. У інтэрнаце вырас ягоны бацька, і рэжысёр імкнуўся зразумець, чаму людзі пакідаюць сваіх дзяцей. Пытанне без адказу балючае ва ўсім свеце. Магчыма, таму стужку заўважылі на шмат якіх фестывалях у Іспаніі, Грэцыі, Нямецчыне. А сусветная прэм'ера адбылася на самым прэстыжным форуме кароткаметражнага кіно у французскім Клермон-Ферране. На радзіме «Возера радасці» таксама сустрэлі з цікавасцю. Прэм'ера ў кінатэатры «Масква» сабрала поўную залу на 700 месцаў. У пошуках Ясі рэжысёр аб'ездзіў шмат інтэрнатаў і нарэшце знайшоў сваю гераіню ў магілёўскай соцвёсцы, дзе дзяцей выхоўваюць прыёмныя маці. Насту пляцу 3 гады разам з братам пакінулі ля дзвярэй інтэрнату. За ролю Ясі дзяўчынку ўжо назвалі найлепшай акторкаю на фестывалі ў Іспаніі. Калі я побачыў, я зразумеў адразу, што это Яся. Вочы, як яна глядзела на мяне, гэта вочы дарослай жанчыны ў узросце 9 гадоў. Ведаеце, вось такі позірк, гэта глыбіня, я разумею, што на той момант быў жыццёвы досвед, можа такі, як і ў мяне зараз. Вось, я зразумеў, што яна будзе пражываць эту ролю.
Героиня похожа на меня, она сильная и смелая. Маленькие акторы граюць разам з такімі зоркамі, як Ігор Сігаў, Святлана Анікей, Дзянес Тарасенко. Над стужкою працавала міжнародная каманда з Украіны, Грузіі, Шатландыі, Ірану. Ды і сам рэжысёр родам з Баранавічаў жыве ў Нямецчыне. Фільм насычаны глыбокімі колерамі, а атмасферу ствараюць маляўнічыя вёскі Ляхаўшчыны, дзе час нібы спыніўся. Тое, што фільм зроблены па вось такіх галівудскіх лекалах, гэта адначасова і моцны і слабы бок. Моцны, бо гэта тое, чаго многія чакаюць, слабы, бо гэта ўсё-такі не пошук нейкай арыгінальнай кінамовы. Вельмі цікава было пабачыць тую гісторыю, якую чытаў калісьці на экране, і яна, канешне, не такая, як была ў кнізе, як у Марціновіча, але вось гэта нешта такое аўтарскае, вельмі эмацыйнае, яно ўражвае, сапраўды. Ну і прыемна, што наша беларускае кіно бярэ ўзнагароды на міжнародных фестывалях. Сам асабіста мне спадабалось. Тема очень волнующая, на самом деле, поэтому она трогает. Фільм ідзе ў сталічных кінотэатрах да 17 лістапада. Паказы адбудуцца таксама ў Берасці, Магілёве, Баранавічах і Ляхавічах. Грошы з пракату пойдуць на праект настаўніцтва для дзяцей-сіротаў. Александра Дорская, Белсад. У аб'ектыве гэта былі ўсе навіны. Шукайце больш на нашым сайце belsat.eu. Надалей у эфіры прагноз надвор'я і размова дня.